гадзіны каларытнага шоу прайшлі для гледачоў як адно імгненне. Сем дзяўчат змагаліся за карону гарадзенскай беларусачкі. Нумары імкліва змяняліся, як і вобразы ўдзельніц. Красуні прадэманстравалі калекцыю беларускіх строяў, пачаставалі журы выпечкай і паказалі свае таленты. Сюрпрызам стаў танцавальны нумар з элементамі чэрлідынгу. Такого жорсткага конкуренции спаборніцтва не было, и увогуле адзнакі, якія были выставлены, это такие, хутчэй за все, символичные адзнакі, потому что все молодцы, як я лічу, аднолькавыя молодцы, аднолькава годны называться гарадзенскімі беларусачкамі все удзельніцы. Показать свой талент и звернуть увагу менавіта на себе дзяўчаты змогли подчас відэа-эссе. У своих визитовках удельницы выказали любовь до Гродна и рассказали, кем яны з'являются у гэтым городе. Тут оценивалася идея ролика и режиссерский подыход. У творших нумарах дзяўчаты показали увесь свой талент. Тут были песни, танцы, верши и нават пантомима. Дарэчы, журы складалася з выдатных мужчын. Сярод іх быў і сталічны гость, саліст популярнага гурта «Хурма» Мікіта Найдзёнаў. Я ацэньваў выключна па харызме, прыгажосці і потому, як яны ўмеюць строіць вочкі сябрам журы. Я просто пад уражаннем. Гэта нешта неверагоднае. Гэта просто неверагродна. Гэта просто фантастыка. Кожная з удзельніц атрымала шмат падарункаў ад арганізатараў і партнёраў конкурсу. Інтэрнэт-карыстальнікам больш за ўсё спадабалася фота Вольгі Ахраменя. Але галоўнымі ўсё ж такі былі тры кароны. У выніку трэцяе месца ў конкурсе «Гарадзенская беларусачка» заняла Аляксандра Радковіч, другое – Ганна Шаматовіч. Па выніках шоу першае месца і карону «Гарадзенскай беларусачкі 2017» атрымала настаўніца пачатковай школы Анастасія Трафімчык. Это просто нечто неверогодное. Я навод теперь не верю, что это я Гарадзенская беларусачка 2017. И теперь разумею, что это великая отказность перед собой, перед всеми гарадзенцами. И широя подяка тем людям, которые працавали с нами, рыхтавали эту конкурс, рыхтавали все нумары. Поўную версію фінальнага шоу-конкурсу «Гарадзенская беларусачка» глядзіце пазней на нашым тэлеканале. Юлія Касіла, Яўген Русялевіч, навіны «Гродна плюс».